Пасяджэнні па вылучэнні кандыдатаў будуць праходзіць да 19 жніўня. Згодна з дзеючым заканадаўствам, прадстаўніцтва ад Гомельскай вобласці 8 чалавек. Зараз патэнцыяльных сенатараў выбіраюць на сумесных пасяджэннях мясцовых саветаў дэпутатаў і выканаўчых камітэтаў. Патрабаванні да будучых членаў Савета Рэспублікі агульныя. Узрост не менш за 30 гадоў, як мінімум 5 з якіх неабходна пражыць на тэрыторыі вобласці. Беларускае грамадзянства і адсутнасць судзімасці. Плюс высокія дзелавыя якасці і здольнасць працаваць у калектыве. У Гомелі палічылі, што ўсім гэтым патрабаванням адпавядае Андрэй Беляков, які сваю працоўную дзейнасць пачынаў у сістэме адукацыі, а потым прайшоў шлях ад першага сакратара Гомельскага раённага камітэта БРСМ да першага сакратара цэнтральнага камітэта гэтай арганізацыі. Пад руководствам Андрэя Эдуардовича Саюз маладзёжы рэалізуе ў общественно-политической жизни страны такія значымыя праекты, як валанцёрскі, добрае сэрца, патрыятычны, цветы пабеды, спартыўна-абразавацельны, форум «Олимпия», дискуссионные, открытые дебаты «Выбирай бай», марафон «Все краски жизни для тебя» и многое-многое другое. В международном сотрудничестве налажено сотрудничество и подписаны порядка 30 соглашений с молодежными организациями России, Греции, Кубы, Венесуэлы, Ирана, Турции, Азербайджана, Латвии. У выніку адкрытага галасавання Андрэй Беляков абіраецца кандыдатам у члены Савета Рэспублікі Нацыянальнага Сходу Беларусі. У верасні канчатковае рашэнне будзе прынята на пасяджэнні дэпутатаў базавага ўзроўню Гомельскай вобласці. Пакуль жа патэнцыяльны сенатар кажа аб сваім жаданні займацца канкрэтнымі пытаннямі і дадае, што работа ў Беларускім Рэспубліканскім Саюзе моладзі ў гэтым плане дапамагла атрымаць адпаведны вопыт. Безусловна, што вопыт, каторы ёсць, ён уверен, прыгадзіцца і ўже на таком ответственном участке работы, если все сложится успешно, конечно, буду прилагать усилия, чтобы вот конкретными действиями, конкретной помощью делать так, чтобы помогать людям и делать так, чтобы наша страна была еще сильнее, и вместе мы строили процветающую независимую Беларусь. Олег Сентеров, Дмитрий Котов, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».